10 гадоў пазбаўлення волі і канфіскацыя маёмасці. Суд Ленінскага района Магілёва вынес прысуд у адносінах да былога дырэктара прадпрыемства «Магілёўсаюздрук». Яго прызналі вінаватым адразу па некалькіх карупцыйных артыкулах крымінальнага кодекса. Крадзеж сродкаў, хабар, злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі. Па словах праваахоўнікаў, былы дырэктар прадпрыемства «Магілёўсаюздрук» браў грошы з касы і не вяртаў іх. Па матэрыялах следства толькі за год прысвоіў 285 мільёнаў рублёў старымі. По информации следчих, выкарыстанне злачынной схемы дозволили былому кіраўніку узбагаціцца. Дарэчы, у яго маёмасці некалькі кватэр у Магілёве, два дарагіх аўтамабіля, шэраг аб'ектаў нерухомасці, якія здаваліся ў арэнду. Зараз уся маёмасць пад арэштам. Падчас расследавання крымінальнай справы абвінавачаны пакрыў нанесеную ім шкоду прадпрыемству. Обвиняемому назначено 10 лет лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии в условиях усиленного режима с конфискацией имущества. Также с лишением права занимать должности, связанные с организационно-распорядительными и административно-хозяйственными обязанностями, сроком на 5 лет. У обвиняемого и его защитников имеется 10 дней для принесения апелляционной жалобы. Прокуратура Могилевской области после получения приговора суда будет принято решение о принесении апелляционного протеста. Приговор у законную силу пакуль не уступил. Наталья Ильинич, Миколай Соболев, Новин регион.